Культурныя скрыжаванні. Добрый дзень, шаноўныя радыёслухачы, з вами Алексей Стрэльнікаў. Сёння ў культурных скрыжаваннях мы будзем размаўляць пра рэжысёра, драматурга, акцёра Дмітрия Багаслаўскага. Нават я ўжо у гэтым сваім апісанні пералічыў ягоныя існасці, ягоныя іпастасі, і вы бачыце, наколькі это цяжка вось адным словам, і нават у адной нашай праграме цалкам расказаць пра тое, чым ён займаецца, але ў кантэксце у нас атрымліваецца кантэксце апошніх нашых праграм я бы хацеў асноўную як бы увагу надзяліць ягонай рэжысёрскай дзейнасці. Тым не менш, колькі слоў пра яго творчы шлях. Дмітрий Багаслаўскі, ён нараджэнец Беларусі, ён нарадзіўся ў Мінску, але да 18 год пражыў у Расіі і толькі вось прыехаў да нас назад паступаць у акадэмію мастацтваў. Тут ён навучаўся рэжысуры, вучыўся у Рыгора Баравіка, і тым не менш пасля абароны яго дыпломнай працы, якая была мюзікл паводле Барыса Пастернака «Расія жывага», здаецца, называўся, рэжысурай да 16-го года ён практычна не займаўся. Калі не лічыць удзел у шматлікіх чытках, і вось менавіта драматургічная ягоная існасць, это дзякуючы чаму мы збольшага ўсе абазнаныя з гэтым прозвішчам Дмітрыем Багаслаўскім. Пісаць ён пачаў яшчэ студэнтам, і вось я памятаю, калі якраз у гэты перыяд, у другой палове нулявых гадоў працаваў у цэнтры беларускай драматургіі, супрацоўнічаў таксама, і мы імкнуліся заахвоціць маладых студэнтаў рэжысёраў, каб яны больш чыталі сучасную драматургію беларускую. Нам было вельмі важна іх заахвоціць, і гэта вельмі складана ішло, і праз нейкі момант мы арганізоўвалі вось гэтую такую імпрэзу чытак, і студэнты-рэжысёры пачалі прыносіць свае п'есы, і прызнаюся шчыра, што я паставіўся да гэтага вельмі скептычна. Вось замест таго, каб там рабіць там рудкоўскага, сцешыка, Прышко, яны замест гэтага пачынаюць пісаць нешта самі. Але я не меў рацыі абсалютна, і мне не сорамна ў гэтым прызнацца, таму што з вось таго пакалення рэжысёраў, якія взяліся за перо, вырасла такая магучая кучка вельмі цікавых драматургаў. Віктор Красоўскі, Сергей Анцаревіч і Дмітрий Багаслаўскі. Ягоная п'еса «Пешка», як ён шмат прызнаецца, на пачатку была напісана проста ў блакноце, і я памятаю у чытцы, якую зрабіў Сергей Анцаревіч, там удзельнічаў нават Ігор Сігаў, і на дзіва вось той вечар чытак ён ужо паказаў, што прынцыпе ідэя для рэжысёраў самім ствараць, пісаць п'есы, яна не такая пустая, і ў гэтым ёсць нейкае зерне, і людзі адразу пачынаюць разумець і па-іншаму ставіцца да драматургіі як такавой. І прынцыпе, што ў мяне выклікала павагу, тое, што вось гэтае пісанне п'есы, яно не засталося для Дмітрия Багаслаўскага нейкай такой другаснай забаўкай, што ён сапраўды сур'ёзна да гэтага ставіўся. І, па-першае, я памятаю яго удзельнікам семінара Вадзіма Ліванова і ўвогуле імпрэз у цэнтры беларускай драматургіі, менавіта драматургічных. У гэтым быў момант як бы такой самаадукацыі, у гэтым быў такі момант сур'ёзнага стаўлення да сваёй справы. І слово адзінае дадам, што Вадзім Ліванаў, калі ён прыехаў у Мінск, мы на той момант не ведалі, што яму не так шмат засталося, а гэты чалавек у Тольятці распачаў цэлую тольяцінскую хвалю у
так званай расійскай новай драме. Ягонымі вучнямі былі і Михаіл Вячеслав Дурненкоў, і Юрый Клаўдзіў, і вельмі многія з'явы у сучаснай расійскай драматургіі яны распачыналіся і мелі нейкія карані ў Тольятти. І вось гэты кантакты яны, мне здаецца, дапамаглі Дзмітрыю адчуць нейкі свой стрыжань, сваю цікавостку, свой нейкі прыём. І ягоныя п'есы «Любоў людзей», «Ціхі шэпт сыходзячых крокаў», знешнія вонкавыя, мне здаецца, яны на слуху. Мне здаецца, што ён менавіта як драматург, ён цалкам сябе спраўдзіў. І вось пра трэцюю іпастась, нам, мне здаецца, таксама тычыцца яго абодвух іншых пералічаных рэжысёрскай і драматургічнай. Адна з самых цікавых роляў у сучасным беларускім тэатры, якую я бачу, это менавіта як Дзмітрый Багаслаўскі грае Трэплева ў спектаклі Іскандера Сакаева «Чэхаў. Камедыя Чайка». З 2008 года ён працуе у маладзёжным тэатры. Вы бачыце, здавалось бы, яшчэ малады чалавек, ужо 10 год, это салідны тэрмін. І вось менавіта у тым спектаклі нейкім чынам выявілася такое крэда сучаснага маладога драматурга, сучаснага маладога чалавека, у ягоным стаўленні да рэчаіснасці, у ягоным стаўленні да такого складанага жыцця, як яно ў нас ёсць. Таму што вы ведаеце, у прынцыпе, «Чайка» вельмі складаная п'еса па сваёй, скажем так, структуры і вельмі амбівалентная. Яны, можа, там адразу свалююцца туды і сюды. І рэжысёры, якія ставяць спектакль пра тое, што там Трэплеў — это проста нейкі такі бездарны чалавек, які вось толькі псуе жыццё сябе і ўсім навокал. У них атрымліваюцца вельмі класныя спектаклі. Але спектакль Сакаева быў пра іншае. І сапраўды вось гэты Трэплеў, які прагнуў нейкай праўды жыцця, які прагнуў нейкай абгрунтаванай прыгажосці, якая не проста існуе сама па сабе. Вось не проста ёсць вось гэтае чароўнае, там, не ведаю, возера, а яно павінна мець нейкую логіку, яна павінна быць грунтавацца на нейкай справядлівасці. І вельмі кранальныя моманты у гэтым спектаклі былі зроблены менавіта па-акцёрску. І мне здаецца, яны шмат у чым атрымаліся у Дзмітрыя Багаслаўскага, дзякуючы таму, што па сутнасці ён такі па жыцці у нас Трэплеў і ёсць. Збольшага, калі казаць пра багаслаўскага рэжысёра, то мы можам з упэўненасцю казаць пра тры спектаклі ў маладзёжным тэатры. У 2016 годзе былі пастаўлены «Саша, вынеси смецце», «Dreamworks», і вось у 2018 годзе спектакль «Чалавек з Падольска». В прынцыпе, гэта досыць нечаканы вяртанне маладога рэжысёра да прафесіі, атрымалася вельмі заўважным. Не кожны рэжысёрскі дэбют такім атрымліваецца, але тыя пытанні, напрыклад, якія мы робім сярод беларускіх крытыкаў, журналістаў, там гэтыя спектаклі адразу заўважылі. Па выніках 2018 года адразу абодва гэтыя спектаклі, «Саша, вынеси смецце» і «Dreamworks», яны ўвайшлі ў дзесятку. «Саша, вынеси смецце» быў трэцім, «Dreamworks» сёмым. І таксама «Чалавек з Падольску» зноўку увайшоў там у топ-3 самых цікавых спектакляў на меркаванне крытыкаў, журналістаў за мінулы год. І вы бачыце, гэта павага і цікавасць да
маладого рэжысёра да таго, што ён робіць. Я скажу, для мяне спектакль Саша вынесе смецце быў нечаканым і вельмі важным. Это п'еса украінскага драматурга Наталі Варажбіт. Это п'еса пра сям'ю, это сямейная драма, якая перажывае смерць мужа, бацькі. І гэта п'еса пра тое, што вось гэта ўнутраная сямейная драма, яна ўсё роўна існуе на фоне глобальнай драмы, такой трагедыі жыццёвай. Там ёсць тэма вайны, там ёсць тэма такой, якім чынам унутры сямейная гэтая смерць, гэтая вайна перажываецца. І для мяне, як для тэатральнага крытыка, гэта быў вельмі складаны вопыт у тым сэнсе, што я досыць добра ведаю, чым займаецца беларускі дзяржаўны маладзёжны тэатр. І ён вельмі рэдка звяртаецца да спектакляў, да нейкага матэрыялу, які вось я вам толькі што пералічыў. Гэта вось у сучасным такім тэатральным працэсе называецца складаныя сацыяльныя спектаклі. Збольшага у беларускі дзяржаўны маладзёжны тэатр ставіць спектаклі камедыйныя, лёгкія, і туды прыходзіць як бы не заўсёды, дарэчы, моладзь, але людзі, якія збольшага цікавяцца, наўрад ці для них будзе адпачынкам вось пабачыць вось нешта такое складанае на разрыў аорты, вось нейкую такую сямейную драму. І у мяне былі пытанні, ці здолеюць акцёры, якія заняты ў гэтым спектаклі, яны выцягнуць ось проста эмацыйнае напружанне, якое закладзена ў п'есе. І я пабачыў, вось у чым тут заключаецца рэжысура. Яна заключаецца ў тым, што Змітрый Багаслаўскі зрабіў усё, каб акцёрскія прыстасаванні, якія зручныя ў існаванні ў нейкіх паўантрапрызных камедыйных сітуацыях, каб яны былі не так заўважным, каб яны не псавалі, не бурылі саму атмасферу гэтага спектакля. Адбываецца спектакль у сутарэннях, у такім вялікім падвале, і мізансцэнічна, і атмасферна акцёры заціснуты ў вельмі вузкія рамкі. І дзейсна яны таксама вельмі моцна заняты, і праз гэта само дзеянне, сам мастацкі вобраз спектакля, ён рэалізуецца абсалютна натуральным чынам. Там няма такого, каб адзін вось акцёр там з пранізлівым маналогам там прымусіў нас там задумацца ці заплакаць. Але рэжысёр выбудоўвае адразу як быццам бы некалькі такіх планаў, якія і сам мастацкі эфект узнікае праз тое, што для нас гэтыя некалькі планаў, яны спрачаюцца паміж сабой, яны супадаюць, не супадаюць, мы вось глядзім на артыста, які там на заднім плане там вінавата пахіліў галаву, і на пярэднім плане ягоныя жанчыны перажываюць, і гэта адбываецца адначасова. І у нас нейкая эмоцыя ад назірання гэтага ўсяго, яна адбываецца того, што мы назіраем і тое. І гэта, так бы мовіць, менавіта моцны рэжысёрскі ход, які улічвае, скажем так, сам які не толькі навязвае акцёрам там пэўнае існаванне ў пэўным драматургічным матэрыяле, які стварае менавіта атмасферу. Тое самае тычыцца спектакля DreamWorks. Это спектакль паводле п'есы Івана Варыпаева.
На жаль, не так шмат у нас ставіцца п'ес Вырыпаевым, хаця мне здаецца, это адзін з самых такіх цікавых сучасных драматургаў, які нам даступны праз тое, што ён піша па-руску, і у нас ёсць натуральная магчымасць адчуваць яго эстэтыку праз маўленне, праз мову. І DreamWorks вельмі складаная п'еса, у некаторай ступені яна зусім непростая, таму што многія п'есы Вырыпаева, ілюзіі, напрыклад, іх ставіла Тацяна Траяновіч, ці п'еса «Кісларод», напэўна, самая знакамітая. Яны па форме вельмі такія элементарныя, такі бедны тэатр. Там, в прынцыпе, все будуецца на маналогах, там, і артыст як быццам бы распушчаецца у самім тэксце, і мы маем такую ілюзію, што мы стасуемся ў гэтых п'есе самім аўтарам. У DreamWorks мы бачым звычайную драматургічную форму, мы бачым дыялогі, мы бачым канфлікты, мы бачым сітуацыі, мы бачым развіццё нейкага сюжэту, і гэтую складаную такую структуру, в прынцыпе, Дзмітрый Багаслаўскі здолеў на сцэну перанесці. І гэта такой момант выпрабавання таксама для маладога рэжысёра, ці можа ён працаваць на вялікай сцэне. Я скажу, што з пастановак на вялікай сцэне маладых рэжысёраў, на жаль, за апошнія гады, вось так навскідку, я не магу называць такой пераканаўчай нейкай перамогі. Галоўная праблема, якую маладыя рэжысёры дагэтуль вырашыць не смаглі, это выйсці вось з нейкага такого андэрграунда, з маленькіх эксперыментальных пляцовак на вялікія. Але пры гэтым DreamWorks выяўляецца вельмі добрай спробай. Пры гэтым гэта спектакль няроўны. Там ёсць сцэны, якія пабудаваны вось кіруючыся абсалютна рознымі эстэтыкамі. Бачым першую сцэну, дзе галоўны герой маецца, перажывае смерць жонкі, і вось ён ходзіць па сцэнаграфіі, ён блукае, ён думае, ён пакутае. І там, па сутнасці, это выдатны акцёрскі эпізод, вельмі складаны, таму што, па сутнасці, акцёрам значна прасцей проста падаваць нейкія рэплікі, проста стасавацца з партнёрам, а існаваць унутры дзеі доўгі працяглы час, а это працяглы досыць эпізод. Гэта досыць складана, патрабуе унутранай канцэнтрацыі. А з іншага боку, у нас ёсць там сцэна з дзвюмя паліцэйскімі, і это такая тэатральная клоунада, это эксцэнтрыка, і ці то зноўку рэжысёр ідзе за трупай і за іх магчымасці, і ці то это сапраўды для яго вось гэта несупадзенне эстэтык, гэта нармальна, гэта нейкі прыём, з якім трэба працаваць. У любым выпадку DreamWorks атрымаўся сапраўдным спектаклем сапраўдным філасофскім спектаклем, сапраўдным спектаклем, які вымагае ад гледача унутранай працы, унутранай саўдзелу да таго, што адбываецца ў тэатры. Нарэшце, спектакль «Чалавек з Падольскага», вось ёсць магчымасць пра яго пагаварыць больш падрабязна. Па-першае, мяне вельмі ўсцешыла, што гэта п'еса была вельмі своечасова пастаўлена на сцэне тэатра. Гэта адна з лепшых п'ес 2017 года. Яна, дарэчы, спаборнічала за это званне з п'есы Андрэя Іванова «Сучилище», пра якую мы, дарэчы, падрабязна гаварылі ў мінулы раз. І гэтае спаборніцтва
умоўнае, завочнае спаборніцтва двух п'ес там у спісах драматургіі, яно у беларускім тэатры рэалізавалася у спаборніцтве двух спектакляў. У лютым месяцы было пастаўлена «Чалавек з Падольска» з Дмітрам Багаслаўскім у маладзёжным тэатры. У чэрвені месяцы з'явілася прэм'ера на сцэне ОК-16 з вучылішча у пастаноўцы Александра Марчынкі. Вельмі цікава тое, што вось гэта там, што называецца, раніцай у газеце, вечарам куплеце, тое, што вось гэтая праца з сучасным тэкстам, з тэкстам, які вось такі толькі-толькі з пылу жару з'явіўся, яна не адмаўляе для Дмітрая Багаслаўскага як бы працы як такавой. Я ведаю, што ён сустракаўся з аўтарам, яны дамаўляліся пра нейкія там купюры, пра выкарыстанне нейкіх тэкстаў. Я ведаю, што сам аўтар прыязджаў на прэм'еру ў Мінск і даволі станоўча яе ацаніў. І тут трэба таксама улічыць, што Дмітрий Данілаў ўсё ж такі піша для Расіі, і ў п'есе «Чалавек з Падольску» апісана расійская сітуацыя. І у некаторых інтэрв'ю Дмітрий Багаслаўскі зважае на тое, што ягоны спектакль пра там міліцэйскі пастарунак, там міліцыянты, яны вось апытваюць чалавека з Падольскага, там галоўнага героя, пра ягонае жыццё. І у Беларусі, у Мінску гэтая сітуацыя не падаецца жорсткай. Яна не сама па сабе, яна у ёй не адчуваецца вось нейкая такого абсурдісцкага моманту, праз тое, што там паліцэйскія вось у п'есе, яны не проста пытаюць там, чым ты займаешся, дзе ты быў, а там раптам сама размова пераводзіцца ў размову там пра сэнс жыцця. І вось у Беларусі абсурдісцкія камічныя моманты і шматлікія камічныя моманты, якія заложаны ў спектаклі і ў п'есе, яны не счытваюцца. І шмат якія моманты публіка як быццам бы прапускае, як быццам бы. І ўвогуле, мне здаецца, гэтым спектакль проста пра сваю міліцэйскую тэматыку ён нейкім чынам азадачвае публіку, якая не ўпэўненая, што гэта можа быць прадметам тэатра, што гэта можа быць, як бы пра гэта можна рабіць спектаклі. Але весь спектакль Дмітрий Багаслаўскі спрабуе вось гэтае напружанне нагнаць. Вельмі мне прыемна, што там не толькі выкарыстоўваюцца нейкія відэа, інсталяцыі, там, зрэшты, паралельна з дзеяй, якую мы бачым жыўцом, нам праігрываюцца нейкія эпізоды на відэа, і мы бачым, як быццам бы вось там цілесна это адбываецца так, але ці то ў галаве героя, ці то ў нашай галаве робіцца больш агрэсіўна, больш дзея становіцца больш жарснай, скажем так. Але мне вельмі падабаецца, што вось гэтае павышэнне напружання, яно рэалізуецца з дапамогай артыстаў. І сапраўды вось гэты паліцэйскія, міліцыянты, якія вось удзельнічаюць у дзеі, яны вельмі цяжка, у прынцыпе, нейкім чынам адмовіцца ад нашага досведу пачатку 2000-х год і назірання за ўсімі гэтымі серыяламі, там вуліцы разбітых ліхтароў і іншае. Але вось нейкім чынам менавіта на гэтым фундаменце і будуецца нейкая тэатральная вобразнасць. Вось мы бачым гэты паліцэйскі пастарунак, мы, в прынцыпе, ведаем, як гэта все, як гэтыя пытанні
праходзіць, і на гэтых стэрэатыпах, на гэтых пазнавальных масках і працуюць акцёры, але разам з тым яны ідуць ад нейкай сваёй унутранай здольнасці, вобразнасці. Для мяне, напрыклад, такім адкрыццём і вельмі моцным такім тэатральным момантам у гэтым спектаклі была роля Марыны Бліновай. Яна грае такую супрацоўніцу міліцыі, але пры гэтым гэта проста нейкая снежная каралева, якая вось у форме з пагонамі, і па пластыцы то, якім чынам яна рухаецца па сцэне, і якім чынам яна абазначае прысутнасць. І вельмі цікава это зроблена мізансцэнічна. Малая сцэна маладзёжнага тэатра, она выцягнутая, глыбокая, і вось тут рэжысёр дае рады выкарыстаць усю яе вось гэтую плошчу для таго, каб дзея выглядала сапраўды напружана, таму што напружаная дзея это не заўсёды, скажем так, яна пабудавана на нейкім высокім рытме. Рытм можа быць і нават павольным, але пры гэтым, калі ёсць нейкае напружанне, якое ствараецца геаметрыяй саміх мізансцэн, а у Чалавеку-Падольскому менавіта гэта ёсць, то адразу для нас як быццам бы вось гэтая вся прастора, як быццам бы нас паглынае. У выніку вось гэтымі акцёрскімі сродкамі рэжысёр ўсё ж такі даводзіць даволі складаную таксама думку. Не толькі там думка такая, скажем так, на паверхні ляжыць о том, што перавярнуўшы звычайныя вось такія стэрэатыпы о том, што вось там у нас міліцыянеры не заўсёды дбаюць пра душэўнае і духоўнае жыццё, а вось яны менавіта дбаюць. Але раптам у нас ёсць персанаж, які займаецца творчасцю, вось ён такі сучасны хіпстер, ён нібыта думае не толькі там пра матэрыяльнае, але калі капнуць глыбей, высвятляецца, што вось гэтае ўменне разумець прыгажосць гэтага света, яна з'яўляецца вынікам пэўнай душэўнай працы. І само званне там творчага чалавека, оно не вызваляе цябе ад неабходнасці гэтай працы займацца. Але будуецца раптам і трэці пласт праз тое, што сам факт існавання вось гэтай умоўнай кармічнай паліцыі, якая будзе сачыць за тым, каб мы сапраўды там дбалі аб шыраце душэўнай, словамі Максіма Богдановича, яна праз сам факт вось гэтага допыту, праз факт нейкага такого нават умоўнага гвалту, яна раптам губляе нешта самае галоўнае вось у гэтай душэўнай духоўнай дзейнасцю. І калі мы ідзем на супрацоўніцтва з вось такого кшталту метадамі, то мы можам разам з вадой выплеснуць ось самого дзіцёнка. Это вельмі цікавая думка у тым сэнсе, што, канешне, не ў такіх формах, але шматлікія практыкі нашы культурныя, духоўныя, як адукацыя, як таксама мастацкая дзейнасць у тых жа тэатрах, яны часам настолькі зарэлігаваныя вось проста нейкімі чыноўнымі рэчамі, што праз гэта вельмі цяжка часам бывае паверыць, што у гэтага можа быць нейкі сапраўдны вынік. Я спадзяюся, што у гэтай кароткай сумбурнай лекцыі я ўсё ж такі даў вам усведамленне пра асобу Змітрыя Багаслаўскага, аднаго з самых цікавых маладых рэжысёраў, драматургаў. Спадзяюся, ўсё ж такі яшчэ як акцёры мы яго пабачым.
А на сёння ўсё. З вами быў Алексей Стрэльнікаў. Да новых сустрэч. Да пабачэння.